Добрый вечер, шановные телегледачи. Мы рады зноў сустрэцца з вами ў тэлекавярні «Вячэрні Віцебск». Всім добрый вечер, Сяржук. Добрый вечер, Иван. Ну, як настрой? Настрой такі розны, але добры. Добры настрой. Добры настрой, так. І зараз мы перажываем тыя часы, калі мы не можам пайсці ў тэатр, але мы не можам пайсці ў тэатр, а тэатр можа прыйсці да нас. Ну, таму што зараз рабіць няма чаго рабіць. Няма чаго рабіць, таму сёння ў нас госці будуць з беларускага тэатра «Лялька». І я думаю, пачнем з таго, што паглядзім невялічкі фрагмент з новага спектакля. А што за спектакль і што за госці, даведаецеся адразу пасля гэтага фрагмента. Куди ти, онучка? Чекай! Ай-яй-яй-яй-яй. Сярожа! Куди ти, Лада? Чекай мяне! Сярожа, гляді! У гэтым свеце я вельмі вялікая! Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Толькі гэта сакрэт! Толькі ты будзеш ведаць! Якая я на самой справе вялікая! Добра! Добра, онучка, добра. Сярожка! Ой, да тут такое. А ну-ка. Сярожа! Кто это? Сярожа! Ой, Соненька! Ой-ой-ой. Чаго табе, Сярожа? Соненька, а чому онучка меня кличе просто Сярожа, а? Дык ты, Сярожа? Ну так, але ж я дед. Дед, Дед? дед, Ну? дядуля! Сярожа! Дядуля, Сярожа! Ага. Ну, дед, ну и что? Як это что, Лада? Унуки до дядов звычайно звертаються з поваги. Ну там дед Миколай, дед Василь. Дед Сярожа! Ну? Дед Я лиш старейше, дорослий. Я. Ой, унучка! Ой! Сярожа! Якая ти великая! Сярожа! Ой-ой-ой! Тут няма ніяких дорослых! У гэтым маім свеце! Ты не просто дядуля! Ты мой самы-самы лепшы сябр! Ты герой маёй сакрэтнай казкі! Ой-ой-ой! Яшчэ раз добрый вечер, шановныя тэлегледачы, і адразу будзем прадстаўляць нашых гасцей. Гэта Вольга Прусак, культарганізатар беларускага тэатра «Лялька» і драматург, мы ўжо казалі пра гэта, драматург, які ўваходзіць у пяцёрку лепшых сучасных драматургаў Беларусі. І Дмітрый Гаралевіч, мастак-канструктар беларускага тэатра «Лялька», жывапісца, і даведаемся яшчэ, хто ён сёння. І што за спектакль, што за фрагмент быў, нам распавядзе наш шановны драматург Вольга Прусак. Вольга, слова. Гэта наш новы спектакль, наша прэм'ера, якая адбылася там пару месяцаў таму. Вось, гэта спектакль мой вялікі маленькі дзядуля, вельмі цікавы праект, нават праект, не проста спектакль, таму што гэта быў эксперымент, гэта было супрацоўніцтва некалькіх людзей. Па-першае, Паімённа. Па-першае, матэрыял, ідэю я брала з апавядання Сяргея Рублеўскага
вядомага віцебскага журналіста, пісьменніка, эсеіста. Вось, ён напісаў одно дзіцячае апавяданне, вось, і яно натхніла мяне на А стварэнне апавяданне гэтай так і п'есы. называлася «Мой вялікі маленькі». Не, апавяданне называлася «Тузік-гузік». Вось. Але яно, канешне, не было прыстасавана для сцэны, для тэатру, таму што ён пісьменнік, ён не займаецца тэатрам. Вось. І таму мне давялося не толькі прыстасоўваць яго, але і там сваю версію нейкую ствараць вось яго ідэі. Па-другое, канешне, наш мастацкі кіраўнік, рэжысёр Віктор Ігнатович Клімчук, вось, які стварыў гэты спектакль. Па-трэцяе, гэта была студыя анімацыі «Мы ёсць» пры браўлянскім дзіцячым онкацэнтры. Яны стварылі праекцыю для гэтага спектакля, там дзейнічае вось пры браўлянах дзіцячая студыя анімацыі, яны ствараюць мульцікі, вельмі прыгожыя. Дзеткі, вось гэтыя хворыя на анкалогію, яны ствараюць мульцікі. Вось, і яны ўжо так прасунуліся, што іх мульцікі ўжо на розных фестывалях пабывалі, там узнагароды нейкія. Вось, і гэтыя мульцікі мы выкарыстоўвалі, мы іх папрасілі, далі ім тэкст, вось, каб яны зрабілі сваё вось уяўленне мультыплікацыйнае некалькіх сцэнаў, і іх потым гэтыя мульцікі мы выкарыстоўвалі ў якасці праекцыі для спектаклю. Вось. Ну і моя сучасная беларуская драматургія таксама частка вось гэтага твора, таму што вось такі цікавы твор, эксперыментальны праект. Сергей Васильевич Рублеўскі быў на прэм'еры? Ён быў на прэм'еры, вось, і нават ён не выйшаў на сцэну, але я бачыла слёзкі на яго вочках, і яго гэта вельмі кранула, яму вельмі спадабалася. Слёзкі ад радасці? Канешне, яму вельмі спадабалася. Напэўна, адразу, што ж вы нарабілі? Вельмі спадабалася. Таму што гэта было апавяданне пра яго ўнучку, пра любоў дзядулі да сваёй унучкі, і гэта я схапіла, і гэта я і развіла. Вось, і гэта была аснова ўсяго спектакля, ўсяго драматургічнага матэрыялу. Канешне, ён там убачыў і сябе, і сваю любоў, і сваю ўнучку, і дзіцячы свет, і свет дзядулі, ён гэта ўбачыў. Вось, і яго... А што-небудзь з таго, што ён не пісаў, ён там убачыў? Канешне, ён потым сказаў, гэта, канешне, зусім іншае, чым я пісаў, але ўсё ж такі ты данесла тое, што ідэя была захавана? Канешне. Таму гэта п'еса па яго ідэі. А хто гэта ўсё вось аб'яднаў у эксперымент? Вось усіх удзельнікаў пералічылі, а хто іх так вось прыдумаў, што будзе? Тэатр гэта ўвогуле супрацоўніцтва некалькіх людзей, да? Вось, напрыклад, наш мастак, да, які зрабіў дэкарацыі для гэтага спектаклю, ён рабіў таксама ў адпаведнасці з тымі дзіцячымі малюнкамі вось гэтых вось дзяцей з бараўлянскага, з бараўлян, вось, каб і дэкарацыі таксама адпавядалі праекцыі, да, каб усё было вось мастацкі вырашана, цалкам адпавядала адно аднаму. Вось. Ну і спектакль увогуле пра дзіцячы свет. І таму вось такая стылістыка дзіцячых такіх наіўных малюнкаў, да, вось гэта вырашэнне мастацкае менавіта дэкарацыі і сцэнаграфіі. Вось. Ну і я кажу, што тэатр гэта супрацоўніцтва некалькіх людзей, некалькіх хваляў. Вось. Ну і ў дадзеным выпадку атрымалася вось так, што мы ўсе сабраліся і так зрабілі. Ну і зараз, я думаю, звернемся мы і да мастака нашага, да Дзмітрыя. Дзмітрый, вы працавалі над лялькамі і над дэкарацыямі. Як вось адбывалася паразуменне з рэжысёрам? Ці адразу вы скантактаваліся і ўсё добра атрымалася, ці ўсё ж такі было шмат праектаў, можа там Віктор Ігнатович не, всё, крэсліў, потым всё, в работу? Было, конечно, было по-разному. Некоторые варианты я ему давал поглядеть, нечто мы обмярковывали.
Ну так ён не крэсліў так уже катэгарычна ўсё. Ну, некаторыя свае прапановы мне, я улічваю яго прапановы, прапановаў сваё, і нейкі сінтэз такі мы атрымалі. Ну, такія вобразы самі лялек, як бы ён прыняў адразу, там усё. Там было больш пытанняў, як тэхнічна все падаць на сцэне. Там уже некаторыя пытанні былі, там вырашалі. А патрабаванні з'явіліся яшчэ большымі пасля Тіма Талера, таму што там, канешне, акцёры, можна сказаць, здзекаваліся з таго, што вы зрабілі, а гэтыя дзверы, я думаю, што яны проста выпрабоўваюць кожны раз на атрыманасць на нейкую. Ну, Тім Талер это ўжо трошкі іншы спектакль зусім. Тут нават і стылістыка іншая. Такі больш дзіцячы спектакль. Хаця, ну, гэтыя паняцці дзіцячы, дарослы, ну, такія складаныя. Я вот увогуле лічу, што вось гэтыя узроставыя абмежаванні, якія накладваюцца на спектакль, ну, часам яны нават перашкаджаюць. Таму што гэта як катаржаніну клеймо на лоб паставіць, і ўсё, ён за гэтым ходзіць, клеймо нікуды і не пусціць. Таму што, ну, калі, што ў людзей такое, вось, як псіхалогія такая, што калі 5 з плюсам, так дарослым няма чаго рабіць, гэта нейкі дзіцячы садок, а вось дарослыя вы пайдзіце і ператварыцеся ў дзіцяці. Я не ведаю, я ніколі не глядзеў, шчыра зараз скажу, ніколі не глядзеў на ўзроставыя рэкамендацыі. Ну, некаторыя глядзелі. А я ніколі нават не звяртаў увагі. Ну, таму што калі яны з'явіліся на афішах, ты ўжо быў дарослы. Не, тады яшчэ не. Уяўляеш, я таксама быў дзіцём. Дмітрый, а вось гэтыя анёлы, яны зараз вельмі папулярныя ў сацыяльных сетках. Ну, шмат фотаздымкаў вы выкладваеце з імі. І сапраўды гэта вельмі такія, я б сказаў, аўтэнтычныя анёлы, аўтэнтычная стылістыка. Як увогуле адбыўся вось гэты пераход, таму што, ну, все ведаюць, як вас як мастака, жывапісца, і тут раптам Дмітрый Гаралевіч пераходзіць, ну, як скажуць некаторыя, у дэкаратыўна-прыкладное мастацтва. Хаця, ну, я не ведаю, ці можна гэта назваць дэкаратыўна-прыкладным мастацтвам. Для мяне гэта, ну, шэдэўры, проста тут не падзяляючы ні на што. Як адбылося? Ну, не раптам, поступова. А, такога не было, што? Хоп, Ага, ну да, такого не было, што ось я раніцай прачнуўся, що буду рабіць зараз. Такое, што нож, дрэва, 7-й дзень каранціна, не. Да. Не пра гэта. Так усё гэта, да, усе фарбы вон, холст вон, і буду... Не, дарэчы, я жывапісамі я не расстаўся. Тут планавалася выстава нават на Толстога 7, але я так вырашыў, што прыйдзецца, напэўна, перанесці на год, на наступную вясну. І за год што-небудзь яшчэ намаляваць? Да, яшчэ там будзе. Так што, не, жывапіс застаўся. Тым больш у тэатры, асабліва ў лялечным тэатры, гэта, то есть, атрымліваецца сінтэз мастацтва. Тут і жывапіс, і дэкаратыўна-прыкладное мастацтва, все твои нейкія ўменні, яны разам у адным. Зараз заспакоілі прыхільнікаў вашай творчасці, што жывапіс працягваецца. І ўсё ж такі, чаму анёлы? Чаму не, напрыклад, як Леонід Сачука, так, ён робіць паганскіх багоў, ідалаў, напрыклад, ну, у яго розныя, і казачныя персанажы. Чаму анёлы? Ведаеце, нават не ведаю, я пачаў іх рабіць яшчэ не да тэатра. Там больш простыя былі такія, больш дэкаратыўныя. А потым перайшоў на такіх аб'ёмных. Я нават не ведаю, як гэта, чаму. Ну, гэта нейкае ўнутранае было. Ну да, гэта больш ўнутранае. Тым больш я з іх не раблю масавыя нейкія такія. Але, Дмітрий, глядзіце, на што вы арыентаваліся? Былі нейкія арыенціры, ці гэта вобразы, якія... Ну, больш на народнае мастацтва, там, царкоўнае, касцёльнае. А, ну, як у вясковых касцёлах, скажем так. Да, менавіта вось у вясковых, таму што, ну, я некак там ужо казаў, што
Мне падабаецца больш такі народны варыянт з іх нязграбнасцю, грубаватасцю, можа, такой. Але гэтым яны вельмі блізкія да чалавека, таму што ну, калі ты прыйдзеш у кафедральны нейкі сабор там у Кёльну, ну там Бог гэта вельмі далёка, высока, ён вельмі строгі, нейкі ўсё гэта давіць. А тут, калі глядзіш на раптам на гэтыя скульптуры старабеларускія, ці на жывапіс царкоўны, там усё такое сваё, як бы. І Бог нават такі свой. То есть да яго можна звярнуцца не Вясковы. Да, Просто ну, больш разумны і добры. Ён усё пачуе, там даруе. Ольга, а вось якая з гэтых фігурак вам больш падабаецца? Мне якая больш падабаецца? Ну, я вось знайшоў, ну, я не добра бачу ўсе, але вось я знайшоў Для сябе. для мяне так. Я да таго, што гэта ж можна будзе патлумачыць, вось каму што спадабалася, вось што стаіць нават за гэтай фігуркай. Ну, мне, канешне, падабаецца такія драматычныя, то есть сюжэтныя нейкія рэчы, да, вось, напрыклад, калі ён А можна перамагае, перадаць? Да, Можна патрымацца. калі Святы гэты анёл... Міхаіл, Это Да. святы Михаил. Знаёмцеся. Да. Сяржук, у цябе? Не, давай ты спачатку. Ну, у мяне гэта таксама. А вось Які ты гэта? трымаеш? У вас... Ну, я спачатку падумаў, што там коцік, а гэта не коцік. Гэта Ну, не коцік. Это дьявол. я патлумачу, што я недобра бачу. Мне спадабаўся, я не ведаю, чаму вось. Па цэнтры які? Так Так. само, Михаил. Так. Гэта ён таксама. Ну, Так? розныя выявы ёсць, Во. Ну, я... розныя варыянты. Ну, вось як можна патлумачыць? Ну, вось Сяржук абраў гэты варыянт, гэта значыць, што... А гэта значыць, што гэта нешта маё. Так. І ўсё. Не, ну нейкі Ну, а чаму сімвалізм анёлы? скрываецца за гэта. Таму што анёлы гэта ну, такая істота, якая ну, як побач з намі ўсё жыццё. І гэта чалавек з крыламі, да? Чалавек з крылам. Чалавек з крыламі, і я ведаю, што ў адным інтэрв'ю Дмітрий сказаў, што гэтыя анёлы ў яго не самотныя, а задуменныя. Да. Вось, задуменныя. І адразу тады яшчэ пытанне. І таксама вы казалі, што анёльская доля дапамагаць людзям. А я вось хачу ўсё ж такі вярнуцца яшчэ да тэатра. Калі анёльская доля дапамагаць людзям, то ці можна сказаць, што мастацкая доля дапамагаць рэжысёру? Конечно. Ёсць такое, да? Ёсць. Не буду, конечно. Цуд. Гэта Все пакладзі. все так. І яшчэ, ну вось мне адразу згадваецца батлейка. Адразу батлейка, я ведаю, што таксама ёсць у вас такая мара Ёсць зрабіць мара такая. батлейку і паехаць. Куды паехаць і якія спектаклі зрабіць і з дапамогай каго? Не паказваеш. Ну, зрабіць-то я магу зрабіць, але Бог мне не даў такой здольнасці, як арганізатара. Таму мне трэба шукаць чалавека, які сумее гэта дамовіцца, патэлефанаваць, бо мне вельмі цяжка кантактаваць з людзьмі. Таму зрабіць-то я зараблю абавязкова. Ну, яшчэ планаў шмат. Так. А мара паехаць, я чытаў, што Ну, то, што- па невялічкіх мястэчках. Ну, да. Не на фестывалі нейкія там міжнародныя, ну і батлейчны ж таксама ёсць, і лялечныя фестывалі, а кудысьці наадварот, не ведаю, у Бешанковіча. Чамусь у чаму меня не? адразу ў першую чаргу узнікаюць Бешанковіча, не ведаю чаму. Вельмі люблю проста гэтае месца. Я таксама. Вось. То бок больш ёсць такое жаданне, імкненне, Як каб прапагандаваць, ну, будзем казаць прямо, прапагандаваць беларускую культуру сярод людзей, беларусаў. Вось. А, Ольга, ну, далучыліся б, калі вось вам запрапанаваў мастак? Ці вы доўга абіралі, разважалі? Ну, што тут разважаць, калі... Ну, вось, зараз у нас Я ужо ўжо ёсць... пішу. Мы ўсе рамантыкі, тым больш гэта такая вось тэма нашых каранёў, нашай гісторыі, таго, што вось менавіта з нашай зямлі, батлейка, традыцыя, ну, канешне, гэта наша, што трэба несці далей праз гады.
Так, мастак ёсць, Мастак сцэнарый ёсць. будзе. Сцэнарый будзе. Ну і яшчэ арганізатар патрэбны, каб Прадюс- вось а. усіх творчых людзей скіраваць на ўсё гэта. А Вольга, глядзіце, сцэнарыі, глядзіце, калі рабіць ўсё ж такі гэта народная творчасць і вы кажаце пра карані, трэба ведаць, напэўна, і легенды, ці я не ведаю, Дмітрый, якія сюжэты. Ну, есть классичные для батлейшные Ну, «Царь Ирод». пьесы. «Царь Ирод», там, и интермедии такие комичные больше. Ну, у батлейцы можно зрабіць шмат чего там. Взять любы шмат казак беларускіх там процьма цікавейшых. І таксама у стылі батлейшных лялек можно вырабіць і гэта паказваць. Ты больше там не только ляльки, там и живой план может быть, и калі знайсці можно и это живое суправаджэнне музыкаў нейкіх. Ну, я как бы не говорю, что я нешта новаторское роблю. Шмат уже батлеек, але у Витебску было б добра мець сваё. Это было б цудоўна. Ну і да Вольгі звернемся. Мы ўжо сказалі пра тое, што яна ўваходзіць у пяцёрку лепшых драматургаў сучаснай Беларусі. Воля, калі з'явілася першая ваша п'еса і калі першы ўдзел у конкурсе, напрыклад, дзе зараз ёсць пастаноўкі, скажем так, аўтабіяграфічна пра сябе? Рэзюмэ. Ну, ўсё пачалося проста з маёй цікаўнасці сучасным тэатрам. Ну, увогуле, да гэтага моманту я ўвогуле не цікавілася тэатрам. І ну, гэта можна параўнаць нават з маёй цікаўнасцю жывапісам. Да? Вось у мяне, напрыклад, валяліся нейкія рэпрадукцыі там Рэмбранта, Рубенса, ну, усе гэтыя вось... Добра, што не арыгіналы. Вось, добра, што рэпрадукцыі. І я вось, калі была там падлеткам, я глядзела і думала, чым займаюцца ўсе гэтыя мастакі, што яны такое робяць. Вось. А потым, гэта вось падлеткавы ўзрост, а потым я дайшла да альбома Сальвадора Далі, напрыклад, да? І вось у падлеткавай свядомасці гэта было нешта выбух, да? То есть я раптам зразумела, чым займаюцца мастакі. Вось. І гэта быў такі фанатызм, там некалькі год. Вось. А потым ён мне надакучыў, я так зразумела, што ён нейкі нешчыры, і я дастала вось гэтыя Нічога новага не рэпрадукцыі. выпускае далі. Ну што там, чаго чакаць? Я дастала вось гэтыя рэпрадукцыі, і раптам я ўсё зразумела, да? Вось што гэта такое. І потым ужо зусім іншая цікаўнасць. Вось. Ну, і для кожнай свядомасці патрэбен нейкі штуршок. Да? І вось, каб мне зацікавіцца тэатрам, мне патрэбна была сучасная драматургія. І нават вось я была там на сустрэчы з коледжам нашым мастацкім, да? Вось, мяне запрасілі, каб ну, нешта расказаць вось гэтым студэнтам. І я бачыла, як у іх гарэлі вочы. То есть то, што яны там чытаюць Астроўскага, Чэхава, там, ці што, класіку, у іх нічога не гарыць унутры. То есть гэта для іх усё мёртвае. Вось. А калі яны прачыталі мае п'есы, яны чырванелі. Яны палохаліся. Яны казалі, як? Гэта таксама можна рабіць у тэатры, пра гэта можна казаць, гэта можна ставіць, гэта сапраўды можна. А у якіх, пачакайце, у якіх месцах чырванелі? Ну, у вельмі простых, насамрэч, вельмі простых. У мяне нічога такога няма. У мяне там не катэгорыя 18+. Ну, 16+, ну не 18+, да. Але ж для іх вось гэта было нейкае адкрыццё. І потым, калі яны там некалькі гадоў потым, яны вось зараз прыходзяць да нас на практыку, я іх не памятаю, яны мяне памятаюць, кажуць, мы памятаем, што вы казалі тады. То есть для іх было гэта нейкі такі прарыв, да? Вось, як для мяне тады Сальвадор Далі. Вось, і можа для свядомасці сучаснага чалавека патрэбен сапраўды сучасны тэатр, да? Каб уключыць. Потым ён ужо будзе і Астроўскага глядзець, і Чэхава, і ўжо будзе развівацца, да, у гэтай плыні. Вось, ну і для мяне тэатр вось пачаўся з сучаснай драматургіі. Я стала шмат чытаць, глядзець. Ну, не ў нас, там у Расіі глядзела спектаклі.
Вось, ну і неяк я так вось захапілася і стала чытаць просто вось аўтараў. І знайшла нейкі там конкурс. Гэта было біенале сучаснай драматургіі, свабодны тэатр міжнародная. Вось, там было вельмі шмат п'есаў, 500, ці можа 1000, ці можа 3, вельмі шмат п'есаў. Вось, я чытала па 5 п'есаў. Зараз як Да. рыбак на рыбалцы. 500, 1003. Да. Я не памятаю, вельмі шмат, але я чытала ўсё, чытала па 5 п'есаў запар, я чытала кожную ноч, вось, чытала п'есы просто. Мне здаецца, я адзіная, там, можа, нават журы не прачытала Вось, ўсе. нават журы не чытала гэтае ўсё. Да, я прачытала. Вось, мне было цікава, ведаеце, драматургія гэта такая электрычнасць, то есть там няма расповеду, якая зараз пагода, надвор'е, там прырода якая, да, то есть усё гэта электрычнасць, усё гэта на дыялогах. Вось, і ўсё гэта менавіта пра сітуацыю сучасную, думкі сучасных людзей, да, і мне было гэта цікава. Як ідзе думка сучаснасці, да? Вось. Ну, я чытала, і там было вельмі шмат бруду, скажу вам. Вельмі шмат таго, што, ну, просто я чытала і думала, Што я тут раблю сярод да, гэтага да, ўсяго? да. Я думала, а як вы можете вось такое паказваць людзям, да, вось на конкурс пасылаць? Я думаю, а чаго я сяджу тады? У мяне ж такі, а я заўсёды баялася пісаць. Вось, ну, у школе я пісала паэзію, пісала і вельмі добрую, то есть мяне там казалі, што у мяне будучыня там нейкая паэтычная, вось, ну, а потым неяк натхненне прапала гэтае. Знікла, ну і неяк усё сціхла. За першым дыханнем прыйшло другое. Да, вось. Але ж заўсёды была думка, што я павінна пісаць нешта. Але вось паэзію я згубіла, я не ведала, што мне рабіць. І тут я думаю, а чаго я сяджу? Яны пішуць такі бруд. Проза ж яшчэ Да, ёсць. такі бруд яны пішуць, вось, і нічога ім, вось, яны на конкурсы пасылаюць, усё добра ім, ну, а чаго я сяджу? Ну, і я вось проста уначы стала пісаць адну і другую п'есу, напісала 2 п'есы і даслала на гэты ж конкурс, які я чытала. Вось, і 2 гэтыя п'есы адразу ж, першая заняла прыз Тома Стопарда, мне далі лепшы дэбют. Вось, да. А другая п'еса, ну, там 3-е месца у намінацыі сучасная п'еса. Вось, яна, дарэчы, зараз у гэтым годзе, у мінулым годзе, пастаўлена была ў бабруйскім тэатры Дуніна Марцінкевіча Сертакі. Вось, гэта першая моя п'еса, то есть адна з 2 маіх першых п'есаў. Ну, і тады у мяне з'явіліся крылы, вось як у гэтых анёлаў. То есть я зрабілася чалавекам з крыламі. Гэта не проста асалода ад славы там, ці ад прызнання, да? Я проста зразумела, што я магу гаварыць, да? Мяне зразумеюць, і гэта камусьці цікава. І патрэбна. Патрэбна. І гэта было вельмі важна, што я магу гэта рабіць. Вось. І калі я магу гэта рабіць, то я гэта і раблю зараз. Цудоўна. Ну, у нас зараз таксама вельмі патрэбныя рэчы, так, Іван? Я думаю, ты зараз вельмі прыгожа зможаш прадставіць. Ну, зараз так атрымліваецца, што мы ўсё больш вымушаны заставацца дома, і нашы бабулі, дзядулі, яны вось не валодаюць усімі гэтымі гаджетамі сучаснымі, у них ёсць толькі тэлебачанне, але яны вельмі хочуць пабачыць сваіх унукаў, і вось такую магчымасць нават мы даем усім унукам, усім тым, хто нават можа здымаць сябе на тэлефон. Зараз паглядзім і потым павернемся ў студыю. Всем привет, друзья! Меня зовут Саша Каринман, и это наша новая рубрика «Привет, бабуля, дед, привет». Рубрика, в которой мы дарим свое внимание, свое тепло, свой позитив, свои улыбки вот такие вот бабушкам и дедушкам. Для того, чтобы это сделать, нужно всего лишь записать им видео-привет в Instagram Stories. Да, в Instagram открываете Stories, записываете видео и отмечаете на этом видео аккаунт Беларусь 4 Витебск. И все, ваши видео-приветы автоматически попадают в нашу рубрику «Привет, бабуля, дед, привет». Ну что, начинаем. Поехали! Привет, баб. Я тебя очень люблю. Да победим вирус, сразу к тебе приедем. Мы сегодня в Минске. У меня зуб шатается.
Привет из Австралии, бабушка Таня. Оставайся дома, бабушка, не болей. Мы тебя любим. Пока. Дорогие бабушки и дедушки, передаем вам привет из Петербурга. В это непростое время прошу вас всех оставаться дома. Берегите себя. В скором времени постараюсь приехать. Я хочу передать огромный привет своему дедушке Васе и дедушке Вове. А еще хочу передать большой привет своей бабушке Ане и бабушке Зое. Желаю им счастья, здоровья, чтобы они никогда не болели, чтобы у них была жизнь радостная и веселая. А еще для них я нарисовала вот эти картины. Дорогая тетя Света, жаль, что эти каникулы провожу не с вами, и мы не вместе. Я вам буду каждый день звонить и спрашивать, как у вас дела. Я сейчас рисую мультяшных животных, и я вас научу. Мы рядом, мы вместе, мы вас любим, не скучайте. Дорогие бабушка Наташа, бабушка Нина и дедушка Сережа, я желаю вам счастья, здоровья, чтобы у вас в жизни все сбывалось, вы никогда не болели, оставайтесь дома, и я вам желаю хороших настроений. Дорогие бабушка и дедушка, я очень хочу с вами встретиться. Но из-за вируса нам нужно оставаться дома, как и вам. Переждите этот вирус. И совсем-совсем скоро мы с вами встретимся. Ну что же, это были все привет на сегодня. И не забывайте, что отправить свой привет, свой позитив своим бабушкам и дедушкам очень-очень-очень-очень просто. Для этого нужно записать Instagram Stories, отметить на ней аккаунт Беларусь4 Витебск и все. Смотреть себя, показывать им в нашей рубрике. На сегодня все. И помните, что с Белтелеком вы рядом в любую минуту. Пока. Сказать, что любишь, очень просто. Оставь в руке кусочек солнца мне. Ну вось, сябры, пакуль мы глядзелі гэтыя відэа прывітанні бабулям і дзядулям, наш драматург Вольга Прусак захацела зноў вярнуцца да спектакля «Мой вялікі маленькі дзядуля», таму што сапраўды тэма вельмі важная. І зараз такія стасункі паміж унукамі і бабулямі і дзядулямі, ну я думаю, што вельмі добрыя, але часам можа бабулі дзядулі маладзяцца яшчэ, вельмі маладзяцца і не так жадаюць пераходзіць у гэты статус. Вось, але ж што ў гэтым спектаклі вось гэтая ідэя? Ну, па-першае, дзядулі і бабулі маладзяцца, да? Хтосьці кажа, не заві мяне бабулі, заві мяне там Маша. А па-другое, і ўнукі таксама яны адрываюцца трошкі ад старэйшага пакалення, таму што ў іх ёсць гаджеты, увогуле там іншае жыццё зараз, да? Вось, і... Ну, як кажуць, і мысленне зусім ужо іншае. Да, і мысленне іншае. І мы зараз перажываем крызіс нейкі адносінаў, жывых чалавечых адносінаў і менавіта адносінаў унутры сям'і. І гэты спектакль пра любоў дзядулі, якая дапамагае маленькаму чалавеку перайти на новы этап свядомасці, на новы этап нейкага сацыяльнага свету, да? Вось. Гэта дапамагае маленькаму чалавеку дзядуля. І дапамагае такім чынам, што ён разумее вось гэты чароўны свет дзіцяці, і ён кажа: не губляй яго, не губляй, нясі яго праз усё жыццё. Я буду цябе дапамагаць сваёй любоўю, буду цябе падтрымліваць ва ўсіх тваіх марах, ва ўсіх тваіх фантазіях. Вось, гэта робіць дзядуля для гэтай дзяўчынкі, галоўнай гераіні спектакля. Вось, і зараз, мне здаецца, гэта вельмі актуальна. Можа, хто-небудзь з тых дзетак, якія прыйдуць на гэты спектакль са сваімі смартфонамі, яны раптам Не, калі яны прыйдуць са смартфонамі, яны не паглядзяць спектакль. Яны раптам перастануць глядзець у смартфон і раптам падумаюць, а можа, мне з маім дзядулем таксама цікава было б
а з'езжу я да яго ў госці, да? Што ён мне раскажа? Можа, ён мне раскажа нешта цікавае. Вось, ну, я спадзяюся, што такія думкі вось могуць узнікнуць, да. Там яшчэ есть одна лінія, это непаразуменне паміж дарослым сусветам і сусветам дзіцяці. То есть, калі чалавек становіцца дарослым, ён страчвае такую магчымасць бачыць цуд. Бачыць цуды кожны дзень і ва ўсім. Там воблачка бачыў цуд, як у дзяцінстве. Там у лужу стал, это самое весело. Это радостно. Радостно. А дарослый что скажет? Ой, там ноги намочил. Дык вось, можа, Дмітрый, глядзіце, якраз і гэтая ступень, пакуль вось гэтая даросласць, гэтая сур'ёзнасць нікому не патрэбная, а потым пераходзіш у стан, калі дзядулі, зноў вяртаешся такім чынам ужо ў дзяцінства, і таксама ляснуцца ў лужу, ну гэта таксама весело. Таму дарослым трэба захаваць у сябе ўнутры ўсё роўна дзіцёнка гэтага. І часцей узгадваць сабе малым. І насіць яго ўсё жыццё з сабой, таму і жыццё будзе больш светлым. Мне здаецца, гэта такое бясконцае пытанне бацькі і дзеці, яно ж ніколі не скончыцца, так? Вось, Вольга, ці гэтым спектаклі можна пераламіць усё, ну, у аддзельна ўзятым горадзе, канешне. Асобна ўзятым, так. Ну, пераламіць можна, перш за ўсё, у дарослых. Шмат хто з дарослых, хто да нас прыходзіў, проста яны абліваліся слязьмі на гэтым спектаклі. Перш за ўсё, што яны ўзгадвалі сваіх дзядуляў, сваіх бабуляў, і па-другое, што яны сапраўды ўзгадвалі той чароўны свет, калі мы не ведалі, чаму трава зялёная, чаму вясёлка ў нябёсах. Вось. І яны ўзгадвалі яго і разумелі, што да, быў момант, калі мы гэта згубілі. Мы сталі дарослымі. І там вось гэты кантраст ёсць. То есть там ёсць свет дарослых, якія мітусяцца, у іх свае справы, яны наразаюць салаты, яны размаўляюць пра нейкія серыялы. Вось. Ёсць дзяўчынка, якая тузае сонейка за косы, якая гуляецца ў нейкія чароўныя гульні. Вось. Але яе не заўважаюць дарослыя і толькі кажуць, што яна там блытаецца пад нагамі. Вось. Але ёсць дзядуля, які разумее яе. Вось. І ён разумее, што зараз вось такі пераход, яна ідзе ў школу, дзе будуць дарослыя, яны будуць яе ламаць. Яна павінна будзе таксама паступова станавіцца дарослай. Ён кажа ёй: не, ты свой свет нясі, я табе дапамагу. Ён падтрымлівае гэта. Вось. І гэты свет дадзены кожнаму з нас пры нараджэнні. Мы яго губляем. Вось, пры гэтай усей мітусні, праблемах, рабленні дарослымі, да? Але гэты свет — гэта самы сок жыцця, да? Вось. І не трэба страчваць сувязь са старэйшым пакаленнем, якія ўжо перажылі гэта ўсё і, можа, вярнуліся да гэтага, да, ў сваёй мудрасці. Не трэба страчваць сувязь са сваімі каранямі, і калі ў цябе ёсць дзядулі і бабулі, яны могуць табе расказаць больш, чым гэта мітусня навокал. А вось вы, Вольга, асабіста... Філасофскі трактат атрымаўся. Вось вы асабіста сябе адносіце да пакалення, якое... Ужо дарослае? Ці дзіцячае? Ці як драматург вы павінны разумець усіх, каб... Мастакі ўсе... Я павінна разумець усіх. Гэта моя асноўная справа — разумець усіх, да. Але, ну, я таксама не ведаю, спрачацца не буду, але мне падаецца ўсё роўна, кожны час пішацца сваё. І ў кожным узросце. І кожны ёсць свае праблемы ў кожнага ўзроста. Вось мастак, хаця драматург таксама мастак, я не ведаю, што з гэтым рабіць. Конечно, мастак. Вось, але калі чалавек займаецца жывапісам, там можна ўвогуле даць такі палёт фантазіі і ў дзяцінства вяртацца там штохвілінна. А пісьменнік таксама можаш. Як яны падтрымалі, а як мы спеліся? А вы успомніце Рэя Брэдбері «Вино з бухгалцоў». Вось. Чалавек напісаў такі цудоўны твор. Ну, да драматургіі зноў вернемся. Калі вы вось гэтай пяцёрка, хто гэтыя людзі? Хто пасля вас ідзе? З першым разабраліся, так?
Так, ну кто там ідзе у нас? У агромністай той з 5 чалавек грамадзе. Ну, канешне, Багаслаўскі у нас ідзе, гэта наша светач беларускай драматургіі. Вось, але я больш схільна, напрыклад, да Паўла Прышко. Вось, гэта такі цікавы драматург. Яго можа і баяцца нават ставіць у нас. Ён ужо там у Расіі яго вельмі шмат ставіць, недзе там за мяжой таксама. Вось. Ну, але як звычайна, у нас, калі за мяжой паставяць і скажуць, што гэта добра, тады мы скажам, што ну гэта наша, гэта добра. На жаль. Да, таму што калі мы проста сутыкаемся з нечым, што мы не ведаем, як ацэньваць, мы проста пакладзем да лепшага часу. Вось. Ну, і ён такі незвычайны драматург вельмі. Ну і таму адразу з яго з'яўленнем, канешне, незразумела было, што з ім рабіць, і нават да сённяшняга часу... Вось яна з'явілася, а што з ёй рабіць, невядома. У Беларусі невядома, што з ёй рабіць, там нават Купалаўскі яго паставіў, вось, але я не глядзела, я не ведаю, змаглі яны з ім зрабіць то, што трэба, ці не. Я не глядзела, але мне не падабаецца. Не, я глядзела, як з ім працуе расійскі рэжысёр Валкастрэлаў, які зараз мастацкі кіраўнік цэнтра Мірхольда. Вось, і ён з ім так плотна працуе, гэта яго драматург і робіць добрыя рэчы. Вось, ну, можа, для кожнага драматурга патрэбен свой рэжысёр. Можа такое. Гэта вельмі цудоўна, калі такія вось людзі знайшлі аднаго. Да, гэта вельмі каштоўна. Яшчэ 2 засталіся. Я подлічыў. Так, Прусак, Прышко, Багаслаўскі яшчэ. Ну, для мяне, напрыклад, яшчэ Максім Дасько, але ён там не ўлічаны быў. Вось, таксама вельмі цікавы, незвычайны, па стылістыкі, па стаўленню, па тэматыцы, ён незвычайны для беларускай драматургіі. Вось, ну, але ж для мяне я бачу у гэтым нешта, з чым мы можам прадставіць сваю драматургію. Глядзіце, чаму зараз такое стаўленне да драматургаў, да сцэнарыстаў, ну, у нейкай ступені можна ж аднесці, так? Калі мы раней глядзелі фільм, то мы ведалі рэжысёра і сцэнарыста. Зараз мы ведаем рэжысёра і прадзюсара. А у першую чаргу часам бывае наадварот. Спачатку прадзюсара, а потым рэжысёра. І зараз хто там сцэнарыст? Ну, я думаю, што з 10, можа, адзін, гэта ў лепшым выпадку, ён зможа адказаць. Але калі глядзіш, напрыклад, фільме Разанова, усе ведаюць, што Разанов пісаў сцэнарый з Эмілем Брагінскім. І, гэта як... само сабой разумелася, што ты ведаеш сцэнарыста. Зараз гэтага не адбываецца. Чаму такая сітуацыя? Ну, а ведаеш чаму? Мне здаецца, што увогуле зараз такое стаўленне да культуры, што людзі проста не цікавяцца. Яны такія ужывальнікі, да? То есть вось мы прыйшлі, паглядзелі спектакль і пайшлі. І нам увогуле нават і рэжысёра ніхто не будзе запамінаць. Вось. То есть былі часы, калі, напрыклад, паэты збіралі стадыёны. Было. Да, было такое. Калі мы ведалі і драматургаў, і літаратараў, зараз проста няма цікаўнасці да культуры, да вось гэтага поля, таму што мы перайшлі на культуру ўжывання. Да? Мы просто прыходзім, мы даем грошы і атрымліваем нейкія забавы, мы глядзім. Прадукт, да. А хто гэтыя людзі, што яны хацелі нам сказаць, што яны яшчэ казалі, якой іх шлях, нікому не цікава, што гэта за чалавек, што за гэтым стаіць. Да? А гэта крыўдна вось для сцэнарыста? Потому што гэта, мне здаецца, ніколі ўжо не зменіцца. Гэта крыўдна для мяне не як для драматурга, а ўвогуле як для культуролага. У мяне такая адукацыя, культуролаг-даследчык. Вось для мяне гэта крыўдна. Я бачу, вось як змяняецца час, як змяняецца вось гэтая пазіцыя, да, людзей да культуры. І мне гэта вельмі, канешне, крыўдна. Але я думаю, што і ў гэтым ёсць і нашая таксама віна. Але можа і не нашая, а гістарычная нейкая рэч, да?
То бок я маю на ўвазе, калі тыя ж самыя паэты адказвалі на кожны сацыяльны выклік. Да? Быў Маяковскі, Есенін. Нешта адбывалася, яны выходзілі, яны збіралі людзей, яны казалі вось, з душы, з сэрца, яны казалі пра гэта, у іх гэта рвалося. Да? Вось. Зараз такога няма. Зараз мы пішам нейкія тэксты, такія у стылістыцы рускіх серыялаў, напрыклад, да, просто там, ну, нейкая псіхалогія ёсць, але мы не адпавядаем выклікаў сацыяльнага поля, да, вось. А калі бы, напрыклад, вось нешта адбываецца там у палітыцы, да, нешта адбываецца... Раз і напісалі. Да, раз напісалі, паставілі, і людзі пайшлі, да-да-да, вось па-гарачаму. Але ўзровень, ну, я не ведаю, як я разумею, шмат хто піша з крытыкаў літаратурных, што графаманаў ўсё больш і больш і больш. Можа, таму што ўвогуле колькасць насельніцтва павялічваецца на планеце, я не ведаю. Але ўсё больш і больш графаманаў. І зараз, дзякуючы сродкам інтэрнэту, гэты выплеск, ён ідзе ўсё больш, і цяжка проста вось знайсці тое самае, сапраўднае мастацтва, вось у чым справа. Ну, я думаю, што ў гэтым таксама ёсць моманты. Хацеў яшчэ ў Дмітрыя вось што запытацца. Са сцэнарыстамі, з драматургамі зразумелі. Але ж все роўна, калі на сцэну падчас прэм'еры выклікаюць заўжды рэжысёра, могуць і сцэнарысты раптам, да, драматурга, хто прадстаўляе п'есу. Я ніколі не бачыў, калі мастака яшчэ запрашалі на сцэну. Запрашалі. Было? На Тіма Тайлера і тут было. Было. Я не быў на прэм'еры. Але на дзіцячых спектаклях, мне здаецца, мастака не запрашаюць, таму што... На прэм'ерах запрашаюць заўсёды. Усю каманду? На жаль, не ўсю. Ёсць яшчэ бутафоры, якія робяць і дэкарацыі, дапамагаюць. Таксама без іх нічога не было. Это калектыўная праца. То есть костюмер, кіші, ну, мастак по костюмам. А гэта не рушыць нейкую такую дзіцячую ілюзію пра тое, што зараз яны бачылі нейкага персанажа, героя, а потым кажуць, ну, ён не сапраўдны быў, вось чалавек, які яго зрабіў. Брава! Ну, вось няма такога. Напэўна, не рушыць, раз тэатр ходзяць. Ўсё ж такі ходзяць. А глядзіце, калі казаць пра стылістыку, ну, у драматурга свой шлях, так, стылістычны, і ўсё роўна можна, напэўна, пазнаць драматурга па нейкай стылістыцы. У мастака больш складаная задача і праца, таму што, ну, спектаклі розныя, да, і, напэўна, ну, не кожны рэжысёр захоча, напрыклад, убачыць, калі ён будзе рабіць лялек у адной і той же стылістыцы. Яму ўсё роўна патрэбна нейкі новыя. Мастаку гэта не цікава будзе рабіць. Вось мне як мастаку будзе не цікава рабіць адным той же стылі. У адным стылі? Тым больш, ну, кожны спектакль патрабуе нейкай сваёй стылістыкі. Гэта, ну, не ведаю, як растлумачыць, гэта на адчуваннях усё. Ось, калі Тіма Тайлера пачаў рабіць, я ось толькі такія лялькі, і больш я ніякіх не бачыў. Тут я такая ж гісторыя. Ну, гэта ж заўсёды цікава рабіць нешта па-іншаму, па-новаму. А вось, Ольга, задаволены лялькамі? Вось таксама так уяўлялі іх ці не? Калі пісалася гэтая... Ну, гэта ж я ўсё, можна сказаць, зацеяла. Я замуціла. Ну, першы быў Сергей Васильевич Рублевскі, потым я падхапіла. Не, ну я проста раптам знайшла вось гэтыя мульцікі, гэтай дзіцячай студыі анімацыі, вось, і, ну, і прапанавала, што давайце яны паўдзельнічаюць. Ну, таму што гэта цудоўна. Вось, калі дзеці самі ўдзельнічаюць у мастацкім стварэнні спектакля. Такога, ну, ці было, ці не было, ну, я такога не бачыла, да. Вось, у іх ёсць цікавыя мульцікі, яны вельмі прыгожыя, стылёвыя. Вось, ну, і калі мы распрацоўвалі, да, вось гэтую канцэпцыю, канешне, мы і нейкія эскізы там разглядалі, да, што яны там малююць, вось, ну, і таму то, што атрымалася, яно цалкам вось адпавядае той маёй, маяму уяўленню вось мастацкай часткі гэтага спектаклю, да. Таму што з праекцыі яны вельмі сагучныя.
А Дмітрий, вы калі чытаеце ну якую-небудзь новую п'есу, вы кожны раз уяўляеце, якімі маглі бы быць лялькі вось да гэтай п'есы? Ну, конечно. Я нават зараз Зараз так глядзіце мозг на Сяржука і- перабудаваўся так, што я любую кнігу читаю і уяўляю, як бы это было у выглядзе спектакля. Боя. Там можна вось каму-небудзь заўтра звярнуцца, а ўжо ўсё гатова прыдумана. Ўжо ўсё ёсць. Добра, глядзіце, вось Вольга ўжо сказала, што трэба, каб стаць знакамітым у нас, трэба спачатку паехаць, ну, у Маскву, напрыклад. Самае блізкае і самае такое аўтарытэтнае, скажем. Курэйчык так і зрабіў, да? Пасля Масквы ён стаў вельмі знакамітым, і нават даў нейкі рэцэпт такі, як ствараць папулярныя п'есы. Вось як не стаць ахвярай штампаў? То бок, ну, можна ўзяць рэцэпт, ага, все, і я вось буду так і кляпаць далей гэтыя п'есы, зарабляць грошы, і ўсё. Ці адбываецца нейкі ўнутраны канфлікт? Гэта, ну, і з мастакамі таксама, я думаю. Ну, я думаю, што паспяховасць, яна, канешне, цябе ад самога сябе трошкі аддзяляе. Таму што калі ты трапіў на шлях паспяховасці, і гэта паспяховасць не за кошт тваёй унікальнасці, да, а просто за кошт нейкай стылістыкі, якую ты знайшоў. І яна вось трапіла ў час, там у месца. Вось, і ты зразумеў, што да, на гэта можна зрабляць грошы, я ўжо гэта магу рабіць, вось, ведаю, як рабіць кампазіцыю, які патрэбны герой, які патрэбны праблемы вось у гэтай сферы, для гэтай прасторы. Вось, я раблю, таму што мне патрэбны грошы. Грошы, канешне, усім патрэбны. Вось. Ну, гэта, напрыклад, як з мастакамі, да, вось, ты навучыўся, вось, цябе навучылі, да, нейкім азам. Вось, ты ведаеш, як намаляваць партрэт, як намаляваць там пейзаж, ну і ўсё, і добра, там, ты можаш там на вернісажы, там, на славянскім базары сядзець і прадаваць свае пейзажыкі гарадскія, ўсё клас. Вось. Але як мастак унутрана, да, ты нічога не шукаеш, ты ніяк не развіваешся, да, ты не шукаеш сам для сябе забавы. І тады ўжо атрымліваецца, што ты ўжо, ну, да Дмітрыя, можна сказаць, што гэта ўжо не мастак, а рамеснік. Рамеснік. А яно побач усё. То есть, калі мастак... Творчы рамеснік жа яшчэ ёсць, гэта вельмі добра. Так, а мастак павінен валодаць рамеснымі нейкімі ўменнямі, без гэтага і нічога не будзе. Але калі... Застаецца толькі рамеснік, то гэта Калі ўжо... рамеснік, да, тады ўжо рамеснік. Ну, мне вось, напрыклад, вельмі цяжка, калі там шмат замоваў нейкіх, да, калі там адно за другім кажуць, пішы такі тэкст, пішы пра гэта, пішы пра гэта, і ўсё, да, і ўсё гэта за грошы, і грошы там добрыя. Вось, і ты... Гэта все так складана, уже не хочацца, заберыце вы уже і ты робіш, вось, і неяк вельмі лёгка атрымліваецца, і ты разумееш, а гэта ж вельмі лёгка, гэта проста вельмі лёгка. І тут лёгка згубіць сябе. А часам вельмі складана. А потым замовы сканчваюцца, да, і ты застаешся сам на сам і думаеш, ну вось у мяне ёсць час, ад мяне нічога там не патрабуецца. Ну, я ж пісьменнік, да, я ж там... А яно ўжо і не пішацца? Да, і думаеш, у мяне шмат ідэяў было. А як? Ты не можаш знайсці сябе, да. Добра, калі замова, і яна адпавядае тваім густам. А бываюць такія замовы, што і не хочаш ні гэтых грошаў, ні гэтых замовы. Калі той чалавек, які замовіў, пачынае дыктаваць свае табе, навязываць. Нам уже показывают, что часу, на жаль, у нас уже нема. Тому что мы вам пожадаем? Каб усё сыходзілася в одной кропцы, каб і жаданні вашыя, і людзей, і каб стварайце далей у гэтыя ўсе шэдэўры. Не забывайцеся пра сваё унутранае дзіця. Да, я так разумею, што сёння такі пасыл быў, размаўляйце з імі часцей. І на гэтым сёння мы развітваемся. Так, ад сябе пажадаю, каб хутка ўжо спектаклі зноў павярнуліся на сцэну, таму што зараз такая невялічкая творчая паўза усіх з'явілася. Вось, мы развітваемся, музычны нумар напрыканцы. Гэта будзе Сергей Яшчук, выкладчык Віцебскага музычнага каледжа імя Салярцінскага. Мы пабачымся заўтра. Мыйце рукі і заставайцеся дома пакуль.